Містерчук Георгій, другий клас, Еді Огнецвет, перший танк. Шкода, не довелося мне адважным быць танкістам, на танку гэтым вызваляць мой горад ад фашыстаў. Мяне і ў Мінску не было, і не было на свеце, калі з руінаў да яго насустрач беглі дзеці. Не толькі дзеці, сам танкіст ад радасці заплакаў, хоць ён прайшоў усю вайну і ў цяжкіх быў атаках. Я гэта ад дарослых чуў і нібы сам пабачыў жалезных гусеніц сляды на попеле гарачым. Махалі дзеці ўслед яму чырвонымі сцяжкамі. З хусцінак матчыны сцяжкі яны зрабілі самі. Зялёнай фарбаю цяпер малюю на паперы той першы танк, які стаіць ля дома афіцэраў. Ён як салдат, як вартавы, магутны і спакойны, цябе і маму і мяне ахоўвае ад войнаў.